Прывітанне ўсім яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягваем мы гэта рабіць зараз сузаснавальнікам і кіраўніком дабрачыннага фонду Байсол, праваабаронцам Андрэем Стрыжаком. Добрый дзень, Андрей. Вітаю, Зміцер, вітаю, гледачы. Дзякуй, што пагадзіўся. Ведаю, што у Андрэя не шмат часу, таму менавіта мы эфір і пасунулі троху наперад, ну і скончым яго як мінімум у 15 хвілінаў на якую-то 15-ю по мінскім часе. Коротко, ладно, ўсё, няма часу, таму не будзем рассусольвацца. Днямі ты у сваіх соцсетках напісаў пра падрыхтоўку правакацый супраць Байсола, супраць грамадзянскай супольнасці, салідарнасці нашай і гэтак далей. Што адбываецца, што дало падставы, і можа ўжо нейкія працэсы там шевелення пачаліся, пра якія можна казаць? Ну, калі рыхтуецца такога кшталту вялікія кампаніі, то ясна, што доўга іх у таямніцы не ўтрымаеш, так ці інакш все роўна інфармацыя паміж людзьмі ходзіць, все роўна ўнутры сістэмы дагэтуль застаюцца людзі, якія даюць такую інфармацыю на наш бок. І таму мы даведаліся пра тое, што рыхтуецца такога кшталту шэраг дзеянняў, якія могуць быць направлены на абніжэнне даверу, на пасеў непаверкі нейкай паміж намі, на тое, каб падарваць рэпутацыю і аўтарытэт тых людзей, якія дагэтуль задзейнічаныя ў сістэме салідарнасці. Пытанне ідзе не толькі пра дабрачынныя арганізацыі, тут таксама можа ісці гаворка і пра іншых людзей, аўтарытэт якіх дастаткова высокі зараз сярод беларусаў. Так што ёсць інфармацыя пра тое, што рыхтуюцца правакацыі ў адносінах да Байсола, але не толькі. Ёсць інфармацыя пра кропкавыя ўздзеянні на розных людзей, якія маюць аўтарытэт для беларусаў. Выкарыстоўваецца шантаж, выкарыстоўваюцца розныя пагрозы, у тым ліку і пагрозы, якія звязаныя з іншымі людзьмі, а не з канкрэтна тымі, на каго ціснуць. Так што вельмі падобна на тое, што дзяржава вырашыла правесці кампанію дыскрэдытацыі самого прынцыпа салідарнасці і ўзаемадаверу ў беларускім грамадстве, таму што не здужала перарваць гэты наш ланцужок салідарнасці і ўзаемадапамогі. Так што вырашыла яго просто чарніць і ўносіць гэты раздрай яшчэ большы у нашай шэрагі. Слухай, просто вярнуся трошку да гісторыі. Вось ты зараз расказваеш пра нейкую там спробу дыскрэдытаваць Байсол і гэтак далей. А ад самага фактычна пачатку існавання Байсола яны гэтыя спробы спынялі? Не, ніколі не спынялі, таму я як бы і сказаў пра тое, што ёсць рызыка і ёсць інфармацыя пра гэтую кампанію ачарнення, што яна тычыцца не толькі нас. І калі, напрыклад, там з Байсолам усё зразумела, это дастаткова палярная сітуацыя, людзі, якія давяраюць, людзі, якія не давяраюць, яны наўрад ці памяняюць сваю пазіцыю у гэтым пытанні. Але тут хутчэй гісторыя выглядае так, што асноўны удар ідзе на тых, хто атрымлівае нашу дапамогу, бо ўжо прыблізна год, пачынаючы з студзеньскай аблавы, ідзе ціск і ідуць вельмі моцныя ўздзеянні на тых людзей, якія атрымліваюць дапамогу, на сваякоў палітвязняў, на саміх палітвязняў. І вось я думаю, што больш з гэтага боку яны заходзяць, каб абарваць гэтую салідарнасць. З нашага боку, з боку вольнага света, нібыта мы ўжо разабраліся хтось хто і як што працуе, а вось тыя людзі, якія 3-4 гады праседзелі ў турме, яны адлучаныя ад камунікацыі, ад сувязі з сусветам, яны могуць зараз быць больш успрымлівай да прапаганды, якраз такі на іх будзе скіраваны асноўны удар. Можа быць, ну калі можна пра гэта казаць, можа быць дайшла нейкая інфармацыя з дапамогай, ну ты кажаш там дыскрэдытацыя, там спроба там запалохаць, але можа быць канкрэтныя, якія дайшлі чуткі на каго там, на палітвязняў, на былых палітвязняў, на сваякоў, то есть і якая, то есть мэта. Я разумею, дыскрэдытацыя такая агульная, але што хочуць давесці, што крадзеце, што не дапамагаеце ці што? Першае, што трэба адразу падкрэсліць і што адразу бачна ў іх дзеяннях, гэта выбудоўванне сцены.
каб людзі баяліся звяртацца па дапамогу, каб людзі увесь час хадзілі пад страхам, што калі ты звяртаешься па дапамогу да каго толькі можна, то ты будзеш атрымліваць вельмі вялікія праблемы. Самыя першыя крокі у такога кшталту выбудове гэтага фаервола былі прынятыя, калі пачаліся праблемы ў людзей, якіх прызнавалі палітвязнямі, што да іх там неяк па-іншаму пачыналі ставіцца ў калоніях і іншыя розныя гісторыі з імі адбываліся. Таму ёсць пэўная тэндэнцыя сярод тых людзей, якія сядзяць па палітычных артыкулах, яны вельмі просяць не называць іх палітвязнямі. І мы бачым, што весна нават мае спецыяльную працэдуру прызнання палітвязнямі постфактум, калі чалавек ужо выйшаў з турмы, выехаў, напрыклад, з Беларусі, тады ён звяртаецца і кажа: калі ласка, прызнайце мяне, бо я вось фактычна сидзеў як палітвязень. І гэта адзін з таких прыкладаў. Другі прыклад — гэта аблавы, якія ладзяцца на сваякоў за атрыманне дапамогі, прычым не толькі пытанне дапамогі ад нашай арганізацыі ці іншых арганізацый за межамі Беларусі. У тым ліку і праблемы ў тых людзей, якія аказвалі самі дапамогу ў ініцыятыўным парадку, пералічвалі, напрыклад, грошы якім-небудзь людзям, якіх потым прызналі экстрэмістамі. Яны таксама маюць праблемы, церпяць за тое, што не атрымлівалі, а аказвалі гэту дапамогу ўнутры краіны. Так што вось галоўная ідэя і задача выбудаваць гэты фаервол, што нібыта так людзі ведаюць, што могуць кудысьці звярнуцца, але за тое, што ты звярнуўся, табе будзе вельмі вялікая кара. Таму з нашага боку гэта выклік, для нас гэта выклік, і нам прыходзіцца працаваць штодня над новымі механізмамі, новымі інструментамі, каб аказваць дапамогу як мага больш бяспечней. Збольшага гэтая сістэма працуе, канешне, бываюць нейкія інцыдэнты, нейкія эксцэсы, але пакуль што самае галоўнае для нас тое, што мы можам гэтую дапамогу ў Беларусь па-ранейшаму дастаўляць. Ось, дарэчы, акурат таки я троху буду скакаць, таму што задаюць пытанні гледачы, каб яны не згубіліся. Калі ўжо ўзнікла пытанне пра давер, пра дапамогу і гэтак далей, там пра данаты, пытанне ад гледача пад нікам Самавар: якім чынам можна адмяніць месячныя данаты Байсол, калі фінансавая сітуацыя пагоршылася і больш няма магчымасці падтрымліваць ініцыятыву? Глядзіце, у нас на сайце ёсць магчымасць, зараз усе, просто зараз заходжу на сайт, у нас ёсць магчымасць напісаць нам имейл, на наш имейл, і указаць, што вы не можаце больш падтрымліваць, і мы адменім гэтую рассылку, не рассылку, а подпіску. Вось, так што гэта все магчыма, канешне, у нас ёсць такая магчымасць. І дзякуй за тое, што падтрымлівалі, пакуль была такая магчымасць. Вось, да, заўсёды чалавеку прыемна пачуць такія словы, што не скажу, што вот ты якая, вот що ж такі там нейкі там нехарошы чалавек, не хочаш далей падтрымліваць. Дзякуй, што падтрымліваў. Сітуацыі, конечно, бываюць розныя. Андрей, давай да тэмы рэпрэсій. Заўсёды, як пачынаецца чарговая хваля рэпрэсій, асабліва таких, калі такая добрая хваля, як в выпадку, калі там сваякоў палітвязняў затрымлівалі за атрыманне дапамогі, вот это такая калбасныя рэпрэсіі, якіх назвалі, ад Need by Help і гэтак далей, гэта становіцца ціскам на вас, ну, як мінімум на вашу эвакуацыйную службу. Зараз з'явілася інфармацыя, агучылі інфармацыю пра тое, што выкрылі цэлую сетку нейкіх там дваравых чатаў, якія там рыхтавалі невядома што, падазраюцца. Карацей кажучы, 4-й год яны ўсё выкрываюць нейкія там сеткі, чаты і гэтак далей. Але твоя ацэнка гэтай сітуацыі і якія чаканні? Моя ацэнка сітуацыі такая, што да спецыяльнай выбарчай аперацыі, якая тут адбудзецца на пачатку 25-го года, у іх ёсць вялікія бюджэты, у іх ёсць патрэба паказваць сваю працу. Таму будуць выкрываць і будуць шукаць, будуць знаходзіць, як не будуць знаходзіць, то будуць прыдумваць нейкія новыя групы, нейкіх новых японскіх і уругвайскіх шпіёнаў. Гэта ўсё ўжо ў нашай гісторыі было. Гэта такі косплей 30-х гадоў, калі таксама была задача і планы, трэба было знаходзіць, выкрываць і караць. І в прынцыпе тое ж самае зараз адбываецца. Што будзе адбывацца з канкрэтна гэтай справай, з гэтай гісторыі? Мы бачым тут цікавыя новыя элементы, што Генпракуратура нават не называе артыкул, у межах якога вядуцца гэтыя следчыя дзеянні. Гэта новае, раней так ніколі не рабілі. Яны не хочуць сказаць, кажуць толькі пра патэнцыйныя тэрміны для гэтых людзей. Я думаю, што тут можа ісці гаворка, канешне, пра так званую здраду в дзяржаве, і гэта дастаткова цяжкое абвінавачванне. Ну і зразумела, што для
фона гэтай спецыяльнай выбарчай аперацыі наступнага года трэба рабіць нейкія голасныя заявы про тое, што по-ранейшаму захад лязгае сваімі ікламі і хоча зрабіць усё, каб Александр Лукашенко больш пры ўладзе не стала. Так што тут у гэтым моманце нічога новага, на жаль, і на жаль, тыя людзі, якія ў Беларусі дагэтуль, якія маюць падставы лічыць сябе у небяспецы, яны менавіта ў небяспецы і знаходзяцца, бо дзяржава будзе шукаць усё новых і новых ахвяраў, прычым у тым ліку і сярод тых, хто ўжо адбыў пакаранне па іншых артыкулах. Для іх гэта ніяк не межа і не забарона яшчэ раз чалавека падцягнуць, але ўжо па нейкім новым складзе. Ой, я тут наткнуўся на там фразу, сказ, якія былі з твайго каментара вынесеныя, скажем так, ну не ў загаловак, а в адны з галоўных таких тэзісаў, і за яго адразу чапляецца вока, тому что Стрыжак кажа, что можа быць там пра забойства Лукашэнкі ідзе размова. Что гэта? Нейкія інсайды? Сапраўды там нешта там такое? Гэта не інсайды, гэта дапушчэнне таго, якім чынам можа быць абернутая гэтая справа, чаму і не, каб зрабіць нейкую голасную заяву, цалкам сабе сілавікі могуць пайсці на такое. Ну, мы бачым, што яны зараз фарміруюць сабе дастаткова моцны такі пул гісторыі, і тая сітуацыя, якая з Васілём Верамейчыкам адбылася, і тыя гісторыі, якія адбываюцца зараз з дваравымі актывістамі, там ну явно не пахне 342 ці чымсьці такім падобным. Яны явно падвышаюць стаўкі для таго, каб мець больш голасныя працэсы, каб прыцягваць да іх больш увагі, і каб імі можна было лепш гандлявацца у выпадку, калі ўсё-таки адбудуцца нейкія там перамовы альбо нейкія перамоўныя працэсы паміж Беларусю і Захадам. Глядзі, ўсё ж таки, калі там размова з аднаго боку, ты кажаш пра тое, што могуць быць нейкія артыкулы по здрадзе дзяржавы, там дапушчэнні там пра забойства Лукашэнкі. Сапраўды, наколькі гэта верагодна, тому что все ж таки там, скажем, здрада дзяржавы, там смяротнае пакаранне, гэта, ну калі глядзець по заканадаўству, датычыцца ўсё ж таки былых сілавікоў, там таких людзей, якія ну конкретно нешта, нейкую сур'ёзную пагрозу для лукашыстаў могуць уяўляць. А тут мы кажам про дваравыя чаты, у якіх можа там по 10, там максимум такі сотня-паўтары чалавек, і з гэтага вось раздзьмуць такую пагрозу, што аж да здрады дзяржавы, там чат, дваравы чат аднаго нейкага дома ці пад'езда. Якая здрада дзяржавы? Як тут можна выкруціць? Зміцер, ты рацыяналізуеш з пункту гледжання нармальнага чалавека. З таго боку сядзяць людзі, якія жывуць у сваёй паралельнай рэальнасці ўжо 4 гады. Яны там адбіваюцца ад сусветнай закулісы, робяць гэта паспяхова, адзін аднаму вешаюць медалі і новыя пагоны. Так што у іх галовах цалкам сабе можа скласціся так. Ёсць нейкая сетка. Гэтая сетка складаецца з людзей, які ўдзельнічалі ў падзеях 2020 года. Гэтая сетка мае кантакты з нейкім там захадам. Гэтая сетка мае нейкія кантакты ўнутры краіны, яна могла планаваць нейкія дзеянні, якія могуць быць скіраваныя на штосьці там падчас спецыяльнай выбарчай аперацыі і ўсіх гэтых падзеяў. Цалкам сабе ў галаве сілавіка можа скласціся, што гэта не проста нейкая там арганізаваная злачынная групоўка, а гэта цэлая сеціва, якое там плело свае страшныя планы па нейкім там жорсткім супрадзеянні ўлады. І пра гэта якраз такі кажуць заявы тыя, якія робіць прадстаўнік Генпракуратуры, калі кажа пра 15 гадоў. 15 гадоў гэта не за тое, што чалавек быў у якім-небудзь там чаце і абмяркоўваў пра тое, як абустроіць краіну, там пачынаючы ад сваіх уласных лавачак у двары. 15 гадоў гэта пра тую ілюзію, пра тыя фантазіі, якія ёсць у галавах ментоў. І яны, на жаль, будуць імі кіравацца, не нашымі з табой зараз меркаваннямі. Давай зараз закранули мы две тэмы важныя, якія хацелось бы больш сур'ёзна абмеркаваць. Першае, ну уже раз закранули тэму эвакуацыі. Наколькі на сёння гэта балючая тэма, наколькі шмат вот ідзе людзей звяртаецца па дапамогу в эвакуацыі, і ці застаюцца магчымасці для працы службы эвакуацыі, ці ёсць яшчэ шляхі?
Тэма балючая, тэма актуальная, працы дастаткова шмат после кожнага наката. Мы за одну толькі гэтую восень перажылі 3 дастаткова моцныя атакі, пачынаючы з верасня. Таму як бы гэтая хваля, яна такая падзеленая на 3 этапы, і ў кожным з этапаў і былі свае спецыфікі, калі там гэта былі людзі больш падрыхтаваныя, якія маглі чакаць той, што імі могуць зацікавіцца, то, канешне, з імі працаваць значна прасцей, таму што хутчэй за ўсё з імі ўжо быў нейкі кантакт, там нейкая сістэма ўзаемадзеяння. Калі мы кажам пра людзей, якія трапілі пад прэс, напрыклад, сваякі палітвязняў, то там не заўсёды ёсць магчымасць з людзьмі неяк там камунікаваць, папярэджваць іх загадзя, прапрацоўваць нейкія сітуацыі, з імі складаней. Так што у кожнай з гэтых атак была свая спецыфіка, але самае галоўнае, што трэба данесці да людзей, гэта тое, што нашыя магчымасці пакуль сохраняюцца, яны ёсць, мы можам дапамагаць людзям у выездзе з краіны. Да нас трэба і можна і трэба звяртацца, калі вы адчуваеце, што вы ёсць небяспецы. Ясна, што свет імкліва мяняецца. Ясна, што ўзровень падтрымкі і разумення працэсаў унутры Беларусі і неабходнасць падтрымкі Беларусі як такой на захадзе зараз з кожным днём яна робіцца больш складанай, таму што ўсё больш пытанняў перад заходнімі краінамі паўстае, эканамічных і беспековых і выбарных. Мы бачым, што адбываецца зараз і ў ЗША, і ў Еўропе. Гэта новыя выклікі, новыя умовы. Але ва ўсіх гэтых умовах наша арганізацыя працягвае сваю працу, і ў тым ліку каманда эвакуацыі працуе, і ёсць магчымасць гэтай працу рабіць. Таму ведайце, што да таго моманту, пакуль гэта будзе фізічна магчымым, будзем працаваць, і можна звяртацца па дапамогу. Давай вот, калі ўжо закранулі гэтую тэму, дадзім людзям канкрэтныя кантакты, куды трэба звяртацца, куды пісаць, што казаць, калі ўзнікае такая патрэба і неабходнасць. Ну давай спачатку з эвакуацыі. Сайт baisol.org, у нас на самом версе велізарная кнопка «Атрымаць дапамогу». Калі вы на яе націскаеце, то там выпадае наступная менюшка, дзе можна выбраць, якую канкрэтна дапамогу вам, якой вы маеце патрэбу. Калі вам трэба выехаць, выбіраеце проста выезд, і далей там уже будзе інструкцыя, што рабіць і як рабіць. Так што сайт baisol.org для вас кропка ўваходу. Я ведаю, што на Беларусі заблакаваны, доступа да яго няма, але ёсць VPN-ы, якімі, я думаю, кожны грамадска актыўны чалавек уже навучыўся карыстацца за гэтыя 4 гады. Так што заходзьце на сайт, звяртайцеся і выбірайце тую дапамогу, той від дапамогі, які вам патрэбны. Що ж таки, вот гэта адкрытая інфармацыя. Любы, умоўна кажучы, можа патэлефанаваць на калі там тэрміновую службу дапамогі, там 911, это вот кнопачка на сайце Байсола. Але як можна верыфікаваць таго, хто звяртаецца па дапамогу? Ці не выключана, што такім чынам вось умоўныя там спецслужбы будуць спрабаваць свайго чалавека як мінімум, калі не закінуць у асяродак потым дэмсілаў, то хаця бы прасачыць маршруты, якія вы прапаноўваеце? Это заўсёды вельмі складанае пытанне. І адзін з самых вялікіх выклікаў для нас, якім чынам працягваць дапамагаць людзям, пры гэтым не зрабіць сабе шкоды, не зрабіць шкоды іншым людзям, улічваючы абставіны. У нас ёсць пэўныя методыкі, пэўныя механізмы, якімі мы кіруемся ў гэтай працы. Часам яны выклікаюць крытыку з боку і тых, каму мы дапамагаем, і тых, хто з намі побач супрацоўнічае. Але мы не можам дапусціць такога, каб у нас перастала працаваць сістэма. І таму часам бывае так, што падаецца, што вось я там напісаў ці напісала, мне не адказваюць, альбо адказваюць не так, як я хачу, чаму мне не даюць там нейкія падрабязныя пакрокавыя інструкцыі ад А да Я, таму што ўсё гэта частка сістэмы бяспекі. І гэта таксама трэба разумець. І дзякуючы таму, што гэтая сістэма бяспекі працуе усе гэтыя 4 гады, мы пакуль яшчэ маем магчымасць дапамагаць дзесяткам і сотням людзей у эвакуацыі і не толькі. Давай звернемся да тэмы непрыемнай і вельмі балючай. Гэта сітуацыя з былым каліноўцам Васілём Верамейчыкам, асабліва на фоне таго, што зразумела, гучаць агульныя такія там папрокі, што яму не дапамаглі усе прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, пачынаючы ад Ціхановскай асабіста, працягваючы офісам, кабінетам і Байсолам, ну і персанальна Стрыжак ніякім чынам не дапамог, а ўвогуле, можа, там нават і адмовіў у дапамогі. Патлумач, калі ласка, як з твайго боку выглядае вся эта сітуацыя?
Сітуацыя выглядае прыкра, і гэта для нас таксама выклік, таму што гэтая сітуацыя характэрная тым, што чалавек звяртаўся, чалавек атрымліваў камунікацыю з нашага боку, але мы не можам прымусіць яго прымаць гэтую дапамогу ў той форме, у тым фармаце, у тых магчымасцях, якія ў нас ёсць. Былі пэўныя планы у чалавека, былі пэўныя чаканні ад літоўскай дзяржавы, ад польскай дзяржавы, ад дэмакратычнай супольнасці. Яны, на жаль, не спраўдзіліся. Часткова по той прычыне, што гэтыя чаканні, гэтыя жаданні, яны не адпавядаюць рэальнасці. Калі мы кажам, напрыклад, пра тое, што шмат у каго з ветэранаў ёсць думкі, што яны прыедуць у Еўропу і тут будуць з каўровай дарожкай, будуць сустрэтыя, і ім тут усе будуць радыя, і ўсё абсалютна будзе працаваць на іх карысць. На жаль, так яно не працуе по той прычыне, што ёсць міграцыйная палітыка краінаў Еўразвязу, і наша праца як грамадскіх арганізацый тут і офісаў, тым ліку тут, гэта ўвесь час нагадваць еўрапейцам пра тое, што ёсць праблема Беларусі, ёсць праблема беларускіх палітычных уцекачоў, а ёсць яшчэ спецыфічная праблема беларускіх ветэранаў, якія шмат кім успрымаюцца як камбатанты, пакуль яны ваююць, яны ёсць камбатантамі, але калі чалавек перастае ваяваць, ён ужо не ўдзельнік баявых дзеянняў, ён ужо без зброі, ён мае патрэбу ў дапамозе, і ён павінен ахоплівацца ўсімі гэтымі праграмамі, якія існуюць для уцекачоў, у тым ліку беларускіх уцекачоў. Але тут таксама ёсць канфлікт уяўлення. На жаль, гэтых ветэранаў у Еўропе можна расцэньваць альбо як людзей, якія ідуць па гуманітарным трэку, тады яны разглядаюцца як бежанцы, альбо як людзі, якія ёсць суіскальнікамі гуманітарнага статуса, альбо як камбатантаў, і там зусім іншая гісторыя. Таму што Беларусь з'яўляецца часткай сістэмы агрэсіі супраць Украіны, беларускі пашпарт сам па сабе таксама ніхто не адмяняў, і ёсць пэўныя з-за гэтага клінчы лагічныя, што гэта грамадзянін Беларусі, які ваяваў на баку Украіны за Украіну. Значыцца, што вельмі вялікая частка адказнасці ў верыфікацыі, у пацвярджэнні, у прасоўванні інтарэсаў ёсць на украінскім баку. Але мы ўсе разумеем, што Украіна таксама вельмі складаным становішчы і зараз не можа адпавядаць чаканням нават сваіх уласных грамадзянаў вельмі часта. І вось комплекс гэтых праблем ён прывёў да таго, да чаго прывёў. Васіль чакаў аднаго, атрымаў іншае, і ў выніку ён шукаў сабе лепшай долі і знайшоў яе там, дзе было небяспечна, пра што таксама было вядома, пра што таксама транслявалася усім, і ўвесь час я пра гэта кажу ва ўсіх сваіх інтэрв'ю, пра тое, што гэтыя краіны небяспечныя для таго, каб там быць альбо туды ездзіць. Але тым не менш сітуацыя такая, якая яна ёсць. Зараз ёсць шмат розных стратэгій, як яго адтуль выцягваць. Мая арганізацыя наўпрост не займаецца гэтымі пытаннямі, тому што у нас іншы профіль, але ў любым выпадку мы зараз лабіруем праблему як такую ў тых краінах, дзе мы тут знаходзімся, каб яна была падсвечаная, каб і ў Літве, і ў Польшы, і ў іншых краінах было больш разумення, што ж гэта за людзі такія ветэраны беларускія, і што з імі рабіць, і як увогуле можна з імі працаваць. Але гэта вялікае пытанне, якое патрабуе доўгай працы, якая вядзецца, але наперадзе яшчэ вельмі шмат крокаў. Цытата з твайго допісу, здаецца, вот читаешь, ну я прочитаю: не літоўская міграцыя, польскія чыноўнікі, в'етнамскія паліцейскія, Стрыжак ці Ціхановская ці хто яшчэ адказныя за ваше жыццё, а вы самі. Вось напісаў ты, і ну здаецца правільныя словы, але яны шмат каго ну абурылі. Маўляў, Стрыжак самоухіляецца ад праблемы, спрабуе сябе абяліць, маўляў, што это такое тут, самі вінаватыя, што патрапілі ў такую сітуацыю і самі з яе выкараскиваецеся. Все ж таки, што б ты адказаў вот на такія заўвагі у твой бок? Дадаць да гэтай цытаты вельмі складана штосьці, таму што гэта закончаная думка, але я паспрабую засяродзіцца на тым, што за гэтай думкай шырэй. Справа ў тым, што, безумоўна, ёсць сітуацыі, у якія мы ўсе трапляем, дзе мы маем патрэбу ў дапамозе. Ёсць арганізацыі, якія могуць дапамагчы, якія маюць свае пэўныя стандарты, крытэрыі, механізмы, інструменты дапамогі. Не заўсёды гэтыя інструменты і механізмы пасуюць чалавеку. Часам ён думае, я зраблю лепш вось так, таму што, ну окей, я паслухаў, мне пракансультавалі, але я все-таки зраблю так, бо там у мяне такія вось выгоды, такія магчымасці. Мы все вельмі добра разумеем, што нашае жыццё, яно не укладаецца ў стандартныя нейкія пратаколы і механізмы і алгарытмы, бо яно значна складанейшае. І
таму я заклікаю думаць про тое, что вы вельмі шмат рознай інфармацыі атрымліваеце, у вас ёсць магчымасць атрымаць рознага кшталту дапамоги, але выніковы результат, выніковая адказнасць за тое, што з вами будзе і з вашим жыццём будзе, лежыць все-таки на вас. Тому что заўсёды любы дарослы чалавек адказвае за сваё жыццё. Можете выбирать тыя ці іншыя стратэгіі. Дакладна ніхто з недзяржаўных арганізацый, з дабрачынных фондаў альбо консультантаў не накіроўваў Васіля ва В'етнам, тому что абсолютно все мы сходзімся ў разуменні, что В'етнам небяспечная краіна, і гэта ягонае уласнае рашэнне. Што было перад гэтым і ланцужок падзеяў, які прывёў яго туды. Тут ёсць вельмі шмат розных пунктаў, дзе, канешне, дзяржавы розныя маглі себе по-іншаму павесці, пачынаючы ад Украіны. Але, што дакладна магу сказаць за Байсол, мы зрабілі 2 спробы камунікацыі, абедзве былі спыненыя па жаданні чалавека, а не по нашаму жаданню. І мы зрабілі ў гэтай сітуацыі все, што маглі, і зараз робім. Зараз мы адкрылі збор на дапамогу сям'і, і ён збіраецца дастаткова добра, там каля 6 тысяч з 8 уже сабраныя. Гэтыя грошы патрэбныя на тое, каб мець контакт з Васілём, бо мы разумеем, што адвакаты сёння ў Беларусі яны не маюць магчымасцю абараняць сваіх падапечных, але хаця б могуць туды хадзіць у камеру і глядзець, што з ім адбываецца. Таму што калі адвакат не прыходзіць у камеру, у нас, на жаль, ёсць ужо такія прыклады, як з Алесем Пушкіным, з якім не было контакту нармальнага, і ніхто не ведаў пра тое, што ён цяжка хварэе і паступова памірае не ў шпіталі знаходіцца, а знаходіцца ў камеры. Так што вельмі важна вось гэтая адвакацкая гісторыя, і мы для сябе па-ранейшаму трымаем гэты фокус на тое, што мы аказваем дапамогу у тым аб'ёме, у тым мандаце, у тых памерах, якія нам закладзеныя па нашай працы. І мы стараемся не браць на сябе лішняга. Так што калі хтосьці хоча сказаць, што я асабіста вінаваты ў тым, што адбылося, то вы не дачакаецеся гэтых словаў, што я скажу так, Байсол ці Стрыжак асабіста вінаваты. Донат прыйшоў ад гледача з нікам D13 з пытаннем і з выводам на экран. Вось выскаквала пытанне на экран, таму я яго заўважыў і перадаю Андрэю. Адсутнасць празрыстасці праз бяспеку можа стварыць глебу для чутак і сумневаў нават у тых, хто да вас нейтральны. Як вы бачыце шлях да ўраўнаважання бяспекі і даверу грамадства? Бяспека і давер. Гэтае ўраўненне, яно штодзённа ў мяне ў галаве і нашым працоўным стале. Заўсёды, калі мы прымаем тыя ці іншыя рашэнні, калі мы публічым нейкую інфармацыю ці не публічым, мы ўзважваем, наколькі гэта бяспечна і наколькі гэта мае сэнс апублічваць і мае каштоўнасць для грамадства. Калі гэты баланс сыходзіцца, мы апублічваем. Калі гэты баланс не сыходзіцца, мы не апублічваем. Заўсёды, калі няма празрыстасці і ёсць нейкія закрытыя тэмы, то, канешне, гэта ўсё ўплывае на рэпутацыю. Але я думаю, што мала хто можа абвінаваціць мяне ці Байсол у тым, што мы мала камунікуем з людзьмі, не часто выходим на сувязь, не удзельнічаем в нейкіх эфірах, як вось твой, напрыклад, і не ведем камунікацыі адкрытыя ў наших соцсетках і ў моих соцсетках прыватнасці. Усё, што можна, мы распавядаем, все, што можна, я асабіста таксама распавядаю. І кожным разе гэта вельмі складаны выбор для мяне асабіста, тому што я ведаю вельмі шмат чаго, што можна было б сказаць, але не кажу гэтага, тому што разумею, што гэта будзе мець негатыўны ўплыў на грамадства агулам і на сітуацыю агулам. Але гэта могло бы быць такой вельмі ацвярджаючай праўдай шмат для каго з тых, хто сумняваецца альбо задае нейкія пытанні, якія ўвогуле не маюць падставы для таго, нейкай рэальнай падставы для таго, каб іх падымаць. Но в любым выпадку гэта заўсёды рэпутацыйныя страты для мяне асабіста для арганізацыі, але мы гатовы іх несці, менавіта праз тое, што мы вельмі турбуемся пра тую бяспеку нашых заяўнікаў і тых людзей, якія нам дапамагаюць дапамагаць. Так што гэта для нас найвялікшая хіба каштоўнасць, і вось так бы яно і выглядае. Дарэчы, Андрэй, калі ўжо зайшла размова пра рэпутацыйныя страты, то ўсё ж таки задам гэтае пытанне. Чалавек, ну прынамсі глядач пад пэўным нікам, не першы раз прыходзіць на стрымы, асабліва калі у нас стрым з табой, і прэтэнзія такая, што Стрыжак паведаміў ілжывую інфармацыю, на падставе якой эміграцыя Літвы вынесла рашэнне о дэпартацыі ў Беларусь былога палітзняволенага, ўсё на падставе ілжывых слоў Стрыжака. Нік гледача Мацвей Беляй.
что ведаешь, не ведаешь, что это за ситуация? І все, што я магу сказаць у чарговы раз, гэта тое, што я ў свой час каментаваў Белсату. Сітуацыя з гэтым чалавекам такая, што ёсць падставы меркаваць, што ён не мае прычынаў для пераследу ў Беларусі. Бо ёсць інфармацыя пра тое, што пасля ад'езду з Беларусі в еўразвяз ён вяртаўся зноў у Беларусь, там знаходзіўся, ну і вось ён зноў у еўразвязе. Так што і для мяне сітуацыя вычарпаная абсалютна, ніякім чынам я не магу больш это каментаваць. Я не ведаю, что тут яшчэ дадаць. Ну, как бы да, ёсць розныя людзі з розных прычынаў, якія прымаюць рашэнне зганяць у Беларусь, потым адныя проста ездзяць, другіх даводзіцца один, а то і не один раз выцягваць таму ж самому Байсолу. Ведаем мы гэтага мастака, які любіць чэлісы маляваць дзе не попадзе, но але такая сітуацыя ёсць. Добра, Андрей, я хацеў бы коротко яшчэ вярнуцца да тэмы ветэранаў. Днямі у нас быў эфір з двумя ветэранамі, былымі байцамі палка Каліноўскага. Адзін з іх вось Александр Кусь, які таксама жыве ў Вільні, там дзе і ты вот так же вы побач ходзіце па адных сцяжынках, я думаю не раз сустракаліся, і яны казалі про тое, што тэма ветэранаў для дэмакратычных сілаў, ну как бы такая як персона нон-грата, то есть яны ад яе ухіляюцца, не хочуць яе актуалізаваць на міжнародным узроўні і гэтак далей. Ці сапраўды гэта так, тваё меркаванне, і ці можна актуалізаваць гэтую тэму перад заходнімі партнёрамі? Со свайго боку я магу казаць толькі пра сваю арганізацыю, я не буду адказваць за ўсе дэмакратычныя сілы, і калі казаць пра Байсол, я думаю, што гэта прэтэнзія менш за ўсё да нас прымяняльная, праз тое, што мы хіба першыя, хто пачалі сістэмна займацца гэтым пытаннем. У нас ужо было больш за дзесятак дакладна збораў для былых байцоў розных падраздзяленняў, тым ліку і палка Каліноўскага. Гэта розныя сумы, якія былі сабраныя на лячэнне, рэабілітацыю. Зразумела, што гэтых сум часта бывае недастаткова, але гэта тое, на што гатовае наше беларускае грамадства, тое, што мы можам акумулировать для дапамогі гэтым людзям. Больш за тое, наша публічная прадстаўніца Марія Колб увайшла ў склад каманды прадстаўніцтва па сацыяльных пытаннях аб'яднанага пераходнага кабінета, адказвае якраз такі за ветэранскія справы. Яна фізічна зараз знаходзіцца у Кіеве і мае магчымасць там рабіць пэўныя лабісцкія дзеянні сярод украінскай улады, бо мы разумеем, што грамадскімі сіламі вырашэнне гэтых пытанняў фактычна немагчымае, таму што калі мы кажам, напрыклад, пра пратэзаванне альбо пра нейкія дарагастоящыя аперацыі, то яны насамрэч каштуюць столькі, што мы на ўсіх просто не зберэм столькі грошай. Ну ладно, грошы гэта пытанне такое, як бы адзін з самых легко доступных ресурсаў у свеце, у адрозненні ад палітычнай волі, напрыклад, якую мае альбо не. На мой погляд, вельмі важна працягваць працу па лабіраванню інтарэсаў беларускіх ветэранаў у украінскай уладзе ў першую чаргу, каб было больш магчымасцяў, больш інструментаў, больш механізмаў для таго, каб рэабілітаваць, аднаўляць здароўе, каб даваць больш статуснасці тым людзям, якія ваявалі за Украіну. Ну все-таки праліваюць кроў і губляюць здароўе і жыццё за тое, што яны робяць. Так што, в прынцыпе, у гэтым кірунку наша праца вядзецца. Наколькі яна дастатковая, наколькі яна эфектыўная, гэта пакажа час. Але ўжо тое, што робіцца, напрыклад, калі мы кажам пра зборы на добраахвотнікаў і былых добраахвотнікаў, то яны дастаткова паспяховыя, і тут мне спакойна ёсць што адказаць і па лічбах у тым ліку. Як я уже казаў, гэта дакладна больш за дзесятак ужо такіх збораў, і гэта, я думаю, не менш за 50 тысяч еўра было сабрана агулам на гэтыя мэты. Я зараз не кажу дакладных лічбаў, бо мне іх няма, але калі вы зойдзеце на сайт baisol.org, то вы сможете паглядзець, колькі зараз адкрытых гэтых збораў і колькі паспяхова закрытых. Да, я вось акурат такі хацеў заклікаць яшчэ раз усіх цікаўных, ну і ўсіх, каму патрэбна дапамога, падтрымка, эвакуацыя, нешта яшчэ любое, што можа, у чым можа дапамагчы Байсол. Калі ласка, заходзьце на сайт baisol.org, ёсць, як сказаў Андрей, там зверху адмысловая кнопачка, націскаеце, выбіраеце, якая дапамога вам патрэбная, звяртаецеся і з вами абавязкова звяжуцца. Пацвярджаю, звязваюцца. Неяк дзеля цікавасці вырашыў праверыць, працуе ці не працуе,
працуе. Так что калі ласка, звяртайцеся. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадыо, слухайте, глядзіце, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, пакідайце свае каментары. Ну і яшчэ хацеў бы звярнуцца яшчэ раз, я вот тут апошнія дні, тому что з'явілася просто новое відэо, і таму марафон солідарнасці, галасы над межамі, калі ласка, заходзьце, глядзіце, такі проект, які закліканы показаць Беларусь вачыма беларусаў замежнікам, давесці інфармацыю про наше бачанне Беларусі да заходніх грамадзян заходніх краінаў, ну і заодно праз усялякія актыўнасці сабраць пэўныя сродкі на дапамогу беларускім палітвязням. Збор ідзе таксама, дарэчы, вось праз платформу BuySol. Ну і Андрей, што можа быць, там шмат збораў, але на якія б ты хацеў звярнуць асаблівую увагу, што вот сёння з такога надзённага, актуальнага, балючага, слязучага, там ці яшчэ якога? Дмитрий, ну я тебе скажу так, что падзеі апошніх тыдняў, апошніх месяцаў кажуць про тое, что ну нібыта абсолютно толькі мрак, цемра і постоянно Христова і Новага году, і так ці інакш усё роўна гэтыя святы адбудуцца, і святы гэтыя чакаюць у тым ліку і дзеці палітвязняў, і мы BuySol традыцыйна запусцілі збор на дзяцей палітвязняў, на гэтыя падарункі. І вось тут вы бачыце ў апісанні нашага відэа спасылку, і вось гэта тое, да чаго хочацца заклікаць, таму што мы вельмі шмат працуем з нейкімі негатыўнымі інфанагодамі, з тым, што мы пераадольваем штосьці, што ёсць нейкія беды, якія трэба фіксіць, якія трэба выпраўляць. Але вось якраз такі дзіцячыя зборы, яны, на мой погляд, яны такія больш пазітыўныя, потому што вы дорыце дзецям нейкае пачуццё гэтага свята, асабліва для дзяцей палітвязняў гэта важна, бо часам бацькі, якія засталіся на волі, гэта дастаткова часта жанчыны, якія адны зараз цягнуць гэтыя сем'і, яшчэ і бацьку, які сядзіць у турме, яны не маюць магчымасці зрабіць нармальны падарунак свайму дзіцёнку. І вось у вас ёсць такая магчымасць, дзякуючы гэтаму збору. Я заклікаю ўсіх, хто глядзіць зараз гэты эфір, заданаціць дзецям палітвязняў і падараваць гэты кавалачак свята і падзяліцца гэтым кавалачкам свята, які ў любым выпадку адбудзецца, якое ў любым выпадку прыйдзе гэтае свята, і мы ўсе маем пэўнае спадзяванне, што наступны год нешта зменіць у нашым жыцці да лепшага. Я, канешне, як чалавек скептычны, не думаю, что гэта адбудзецца, але ўсё роўна нейкая там надзея, яна заўсёды ў нас у кожнага ёсць на тое, што штосьці будзе лепш. Ну вось на экране зараз акурат такі ёсць QR-код для спрашчэння шляху на гэты збор. Калі ласка, просто наводзіце телефончик, заходзіце, чытаеце апісанне, і калі у вас ёсць такая магчымасць, калі сэрца дрогнула, то калі ласка, пералічыце магчымую і для вас суму на вось гэты цуд, калядны цуд, падорым дзецям цуд, акурат такі калядная акцыя да вось гэтых калядаў 25-го года ладзіцца. Так што калі ласка, як пишуць, дело хорошее, богоугодное, піша Амадей, не толькі богоугодное, але і беларуса солідарнае, такое вось я б сказаў. Дарэчы, Андрей, ты сказаў такое слово, я не один раз яго ад цябе чуў про тое, што грошы гэта самы легкадаступны ресурс у нашай сітуацыі, але столькі усяго адбываецца, тэма беларуская сыходзіць, можа быць, сусветнай повесткі дня, наколькі ўсё ж такі гэты легкадаступны ресурс атрымліваецца лёгка здабыць і прыцягнуць вось нашим беларускім ініцыятывам, таму самому BuySol. Пытанне тут ляжыць у такой плоскасці. Грошы гэта адзін з тых ресурсаў, якія патрэбны для таго, каб рабіць працу. Калі глядзець на іх унікальнасць, не, яны не унікальныя. Значна больш унікальныя гэта добрыя каманды, гэта час, у якім вы працуеце, гэта ідэя, якая можа быць нармальна рэалізаваная. І вось да ідэі якраз такі зараз наши асноўныя выклікі і зводзяцца, бо і ідэя Беларусі, ідэя беларускасці і ўвогуле падтрымкі Беларусі ў свеце на фоне ўсіх тых
тых кошмараў, якія адбываюцца, канешне, яна блекне, канешне, яна адыходзіць на другі план. І для нас, в першую чаргу, як арганізацыі, як для грамадства, вельмі важна ўвесь час думаць і прымяняць новыя метады, новыя інструменты для таго, каб прыцягваць да гэтай ідэі новых і новых людзей. І гэта тэхнічная задача. Калі ідэя людзям зойдзе, грошы таксама пойдуць. Тут як бы, ну, гэта працуе все абсалютна праверана і ўжо шмат разоў пацверджана практыкай. Так што, калі казаць пра тое, як знаходзіць грошы, у вас павінны быць людзі, час і ідэя, якая спадабаецца іншым людзям. Калі адказваць на наўпроставае пытанне, ці прасцей, ці складаней зараз байсолу працаваць з фандрайзінгам, магу сказаць, што гэта такі працэс, які выглядае як дзесьці прыбыла, дзесьці убыла. Нейкі інструменты перастаюць працаваць, нейкія інструменты працуюць горш, нейкія інструменты працуюць лепш. Але ў любым выпадку грошы на нашу працу у нас зараз ёсць. Я спадзяюся, што так гэта і будзе заставацца. У нас будзе магчымасць дапамагаць людзям і далей. Можа быць у меншым маштабе, можа быць у большым маштабе. Гэта вельмі шмат залежыць ад нас саміх, як мы спрацуем, і вельмі шмат залежыць ад нашага грамадства, якому будзе альбо актуальна, альбо не актуальна тое, што мы зараз робім. Альбо пытанне палітвязняў і ветэранаў і іншых катэгорый, якія трапілі пад тэрор, будзе актуальным для нашага грамадства ці не будзе. І на гэтае пытанне ў мяне зараз адказу няма. Будзем глядзець па абставінах і будзем адаптавацца да той рэчаіснасці, якую будзем мець на нашу будучыню. Так, у нас пару хвілінаў яшчэ ёсць, і Андрей, два пытання у мяне засталося. Першае, да мяне зараз даходзіць інфармацыя, што пераважная большасць рэпрэсій, ну, можа быць, там не якія-небудзь там масавыя затрыманні, якія зараз адбыліся у Гомелі, здаецца, ці там па інфармацыі Флагштока 10 ці больш нават чалавек было затрыманыя, але там, скажем, не такія гучныя справы, калі там ператрусы, вобшукі, нейкія затрыманні адбываюцца, то папярэджваюць сваякоў і ўсіх бліжэйшых, што не дай Бог выйдзе інфармацыя куды-небудзь, будзе горш і затрыманаму, ці будзе горш вам, пойдзеце следам за ім і гэтак далей, і гэтак далей. Як гэта на вашу працу нейкім чынам адбіваецца, ці не уплывае, ці не, і тваё меркаванне, чаму яны ўзялі такую тактыку? Гэта частка сістэмы застрашвання. Яны па гэтай самай прычыне зараз перасталі публікаваць гэтыя пакаяльныя відэа, каб схаваць гэты маштаб тэрора, які адбываецца. Таму што яны разумеюць, што гэтыя все злачынствы, яны іх не робяць лепш у вачах, па-першае, грамадства беларускага, і ўвесь час падымаюць гэты нерв. Другое, гэта тое, што магчымая перамоўная пазіцыя, якую Лукашенко зараз вельмі хоча заняць, яна прадугледжвае якраз такі хаця б візуальнае зніжэнне гэтага тэрора. І таму вельмі важна тое, што мы як праваабаронцы, як арганізацыі, якія дапамагаюць людзям, дагэтуль атрымліваем гэты поток інфармацыі, мы разумеем, што адбываецца насамрэч унутры краіны, і гэта не дае магчымасці лукашыстам заняць гэтую добрую перамоўную пазіцыю для сябе, сказаць, што не, ну мы больш уже нічога такога не робім, у нас там ёсць вось некалькі праблемак, але мы іх всех вырашым, мы ўжо тут зараз пачалі амністировать людзей. Канешне, людзей яны амністируюць, і гэта вельмі добры працэс, што людзі выходзяць на волю. Але калі мы побачым на агульную сітуацыю, то гэта ўсё можна апісаць толькі адным словам: тэрор. І я настойваю менавіта на гэтым слове, потому что слово рэпрэсіі ўжо не апісваюць той усеаб'емлющий, абсалютна тотальную спробу усталявання контроля над грамадствам з дапамогай гвалту, страху, запужвання і ўсіх астатніх інструментаў, якія выкарыстоўваюць любыя дыктатарскія режимы. Так что гэта вельмі важно нагадваць і разумець, калі ёсць жаданне з кімсьці там паперамаўляцца. Лукашысцкі рэжым не змяніўся, ён працягвае рабіць тое, што рабіў раней. Ён знішчае абсолютно все, што можа быць расцэнена як супраціўнікі для лукашызма. З гэтай нагоды сёння шмат развагаў пра тое, чаго чакаць пасля так званых выбараў. Ці будуць зменшаныя, спыненыя рэпрэсіі і гэтак далей, і гэтак далей. А мяне больш цікавіць, а чаго чакаць ад рэжыма да гэтага даты электаральнага рытуалу? Чаго вы чакаеце? Вот мы глядзім зараз на інфармацыю з Гомеля, з іншых рэгіёнаў. Якія чаканні ў цябе, і ці гатовы байсол да негатыўнага сцэнара? Негатыўны сцэнар ужо
адбываецца, ён не пазітыўны зусім. Мы в прынцыпе не чакалі таго, што будзе нейкае паслабленне гэтага ціску альбо там штосьці яны пачнуць адмяняць нейкія свае практыкі. Не, мы абсолютно готовыя да гэтай сітуацыі, нашы все службы працуюць напоўніцу, тыя людзі, якія, можа быть, зараз маглі бы і не працаваць і чакаць просто, як ведаеце, як пажарны сидзіць і чакае пакуль пажар. Так вось зараз пажар, таму ніхто не сидзіць і не чакае, усе працуюць. І канешне, наша сістэма зараз под вельмі вялікай нагрузкай, але яна працуе стабільна у штатным рэжыме, не гледзячы на гэтыя перагрузкі. Мае чаканне бліжэй да студзеня, я думаю, што будуць яшчэ такія хвалі атак, хвалі захопаў закладнікаў новых, і гэта ўсё будзе адбывацца, таму што сілавікам трэба вычэрпваць тыя бюджэты, якія яны маюць на сваю працу, а бюджэты самі па сабе не вычэрпваюцца, і таму будуць яшчэ розныя прыкрыя навіны. Я баюся, што будуць спрабаваць шчыміць таксама і саміх палітвязняў, і вызваленых палітвязняў, і сваякоў палітвязняў. Гэтая мэтавая аўдыторыя, на жаль, зараз у вельмі вялікім фокусе сілавікоў. Вось, так што паглядзім. Я не чакаю чагосьці добрага, і нават пасля выбараў так званых, я не думаю, што будзе нейкая там суперадліга. Хутчэй за ўсё гэта будзе працяг гэтага гібриднага фармата, затойванне рэпрэсіўных практык, затойванне гэтага масавага тэрора і спроба выдаць сітуацыю за тую, якая паляпшаецца. Хаця насамрэч, дзякуючы працы праваабаронцаў і арганізацый, якія дапамагаюць людзям, мы все бачым, што сітуацыя не змяняецца да лепшага. А ў такім выпадку усе, каму неабходная дапамога, падтрымка, эвакуацыя, калі ласка, Байсол.орг з Беларусі праз VPN, заходзьце, калі ласка, вас пачуюць і вам дапамогуць, калі гэта ўвогуле рэальна дапамагчы. Ну і безумоўна, падтрымлівайце, заходзьце на Байсол.орг ці на іншыя ресурсы, каб падтрымаць зборы, якія ладзяцца праз Байсол. Той же самы вось збор для дзяцей, падарункі на каляды до 25-го года. Ну і галасы праз межы. Яшчэ раз заклікаю ўсіх паглядзець, паслухаць, далучыцца тым ці іншым чынам да гэтай ініцыятывы, да гэтага марафона салідарнасці. Дзякуй вялікі, Андрэй, што знайшоў час. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Шчасліва.